Бюджэтнікаў ізноў прымусяць ісці на суботнік. Грамадзянін Літвы атрымаў 15гадовы вырак у Беларусі. У жлобіне мясцовы жыхар схаваўся ў лесе ад пазык перад дзяржаваю. Пра гэтыя ды іншыя падзеі першага дня красавіка павядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю! Беларусаў 18 красавіка будуць заганяць на рэспубліканскі суботнік. Пастанову пра яго правядзенне падпісаў прэм'ер-міністр Александр Турчын. Грашовыя сродкі, заробленыя падчас правядзення вясновага суботніка, будуць скіраваныя на стварэнне сталай экспазіцыі Нацыянальнага гістарычнага музею Беларусі, які будуецца, і іншыя спадарожныя гэтаму працы. З 2025-го рэспубліканскі суботнік праводзіць у Беларусі двойчы за год, у весну і ў восень. Апошні адбыўся летась 25 кастрычніка. Удзел у ім узялі 2 300 000 асобаў. Яны не толькі заняліся ўпарадкаваннем у выходны, але і ў прымусовым парадку пералічылі дзяржаве грошы за адзін свой працоўны дзень. У выніку сабралі амаль 20 мільёнаў рублёў, палову з якіх скіравалі на будаўніцтва Нацыянальнага гістарычнага музею Беларусі. Банкі ўзмоцняць кантроль за грашыма беларусаў. З 1 ліпеня ў краіне ўвядуць адзіныя патрабаванні да антыфрод-сістэмаў. Таму цяпер кожны грашовы перавод будзе праходзіць праз сістэму лічбавых фільтраў. Новаўвядзенне закліканае дапамагчы ў барацьбе з выпадкамі кіберзлачынстваў, колькасць якіх сёлета вырасла больш як на 20%. Цяпер банкі створаць так званы лічбавы адбітак кожнага карыстальніка. Пад увагу возьмуць мадэль тэлефона, геалакацыю і нават тыповасць вашых аперацыяў. Напрыклад, калі вы заўсёды карысталіся банкінгам у Менску, а ўваход раптам адбываецца з іншай краіны, сістэма пазначыць дзеянне як падазронае, і аперацыя можа быць аўтаматычна заблакаваная. Прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругінэне ў інтэрв'ю выданню ЛРТ заявіла, што для правядзення двухбаковай палітычнай сустрэчы з рэжымам Лукашэнкі прызначаны адпаведны чалавек. Мы, безумоўна, маглі б правесці гэтую сустрэчу. Мы маем адказнага і прызначанага для гэтага чалавека, але мы выразна выслалі пасланне як нашым стратэгічным партнёрам, так і ўсяму грамадству, што мы маем пэўныя ўмовы. Не можа быць так, што адзін бок рыхтуецца, а другі бок нічога не робіць. Раней яна заяўляла, што Літва мае некалькі ўмоваў для Менску. Адмена запускаў метэаралагічных шароў з кантрабанднымі цыгаретамі, вяртанне літоўскіх цяжкавікоў без дадатковых фінансавых штрафаў, а таксама непропуск Беларусю нелегальных мігрантаў праз мяжу. На мінулым тыдні Джон Коул, спецыяльны пасланнік Дональда Трампа, заклікаў Літву правесці двухбаковую палітычную сустрэчу з Беларусю і аднавіць транзіт калійных угнаенняў. У сакавіку Коул сустракаўся ў Менску з Лукашэнкам, у выніку чаго на свабоду выпусцілі 250 палітычных вязняў, 15 з якіх без дакументаў былі выдвараныя ў Літву. У сваю чаргу ЗША адмянілі частку санкцыяў, уведзеных супраць рэжыму Лукашэнкі. У прыватнасці знялі абмежаванні з Беларусь-Калію. Тым часам больш за 1000 цяжкавікоў з літоўскаю рэгістрацыяй, затрыманых Беларуссю, аплацілі рахункі, выстаўленыя за стаянку ў нашай краіне. 700 з іх ужо пакінулі Беларусь. Іншыя пакуль у чарзе на выезд, паведамілі ў дзяржаўным мытным камітэце. На дадатак мытнікі панаракалі на няхуткую працу літоўскіх калегаў, якія, маўляў, павольна прапускаюць цяжкавікі. Праблема з літоўскімі перавознікамі ўзнікла летась, калі з Беларусі ў Літву пачалі масава залятаць метэазонды з кантрабанднымі цыгаретамі. Вільня часова закрыла мяжу, пасля чаго ўлады Беларусі не выпусцілі літоўскіх цяжкавікоў. Іх скіравалі на спецыяльныя стаянкі, дзе спаганялі плату памерам 120 еўраў за сотні. Пасля сустрэчы з Джоном Коулам у Менску Лукашэнка дазволіў літоўскім цяжкавікам пакінуць Беларусь. Пры гэтым аплату за іхную стаянку значна знізілі. Грамадзянін Літвы прыехаў у Беларусь да родзічаў, а ў выніку апынуўся за кратамі. Міраславас Троцкіс выправіўся ў нашу краіну ў восень 2024-го. Тады мужчыну затрымалі, а сёлета ў сакавіку адбыўся суд, у выніку якога прысудзілі 15 гадоў зняволення ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Паводле ініцыятывы дысідэнт Бівай абставіны справы да канца няясныя. Але магчыма гаворка пра шпіянаж. Міраславасу Троцкісу 35 гадоў. Жыў у Вільні, жанаты або заручаны з беларускаю. Менскі студэнт надумаў уразіць сяброў, а ў выніку атрымаў праблемы з міліцыяй. Здарэнне адбылося ў адной з крамаў заводскага раёну сталіцы, дзе 18гадовы хлопец сустрэўся з іншымі маладзёнамі. Хлопец надумаў уразіць сяброў, але абраў для гэтага нетрывіяльны спосаб. Кулаком разбіў шкляныя ўваходныя дзверы. Прадстаўнікі гандлёвага аб'екту ацанілі шкоду амаль на 1000 рублёў. Заведзена крымінальная справа за хуліганства.
У Жлобіцкім раёне судовыя выканаўцы знайшлі ляснога пустэльніка. 43-гадовы мужчына пастанавіў схавацца ад правасуддзя ў гушчары пасля таго, як атрымаў у спадчыну разам з матчынаю хатай і крэдытныя пазыкі. Да чужых рахункаў ён хутка дадаў уласныя за камуналку і сувязь. Агульная сума запазычанасці перавысіла 2000 рублёў. Знайсці мужчыну дапамаглі мясцовыя жыхары. У лесе ён збудаваў будан, змайстраваў лавы і расклаў вялікае вогнішча. Як патлумачыў Рабінзон, афіцыйна ён не працуе, а выпадковых заробкаў на аплату рахункаў не стае. Пасля візіту супрацоўнікаў аддзелу прымусовага выканання мужчына паабяцаў вярнуцца да цывілізаванага жыцця і пачаць пагашаць даўгі. Былая баскетбалістка Катерина Сныціна і беларускі свабодны тэатр заваявалі брытанскі тэатральны прыз «Офіс» 2026 года у номінацыі «Creation» за спектакль «КС6 Small Forward». Гэта біяграфічная пастаноўка пра спартовую кар'еру Кацярыны, ейную эміграцыю, барацьбу за правы і вернасць сабе. Спектакль быў задуманы сузаснавальнікамі беларускага свабоднага тэатру Мікалаем Халезіным і Натальяй Калядой. Назва – адсылка да баскетбольнага мінулага Кацярыны Сныцінай. Яна выступала на пазіцыі лёгкага форварда пад 6-м нумарам. Легендарны Open Air Тутака, які штогод збірае тысячы беларусаў на польскім Падляшшы, змяняе фармат. Сёлета ўпершыню за ўсю гісторыю імпрэзы уваход для гасцей будзе платны. Свята беларускай культуры пройдзе з 16 да 19 ліпеня, і арганізатары ўжо апублікавалі цэны. Для дарослых наведнікаў квіток на музычную частку каштуе каля 120 рублёў у эквіваленце, а разам з месцам у кэмпінгу сума складзе каля 200. Пры гэтым для дзяцей да 6 гадоў уваход застанецца бясплатным. Дырэктар фонду Тутака Павел Станкевіч тлумачыць такі крок ростам маштабаў фэсту. Каманда больш не мае магчымасці цягнуць цалкам бясплатны фармат і моцна залежыць ад спонсараў. Квіток разглядаюць як грамадскі ўнёсак у развіццё праекту, які дапаможа палепшыць побытавыя умовы на паляне і гарантаваць фінансавую устойлівасць імпрэзы. У беларускіх лясах пасля зімовай спячкі абудзіліся мядзведзі. Яны шукаюць спажыву і ўсё часцей трапляюць у аб'ектывы відэакамераў ды фотапастак. У Докшыцкім раёне зафіксавалі сямейную ідылію – мядзведзіцу з 2 медзведзянятамі. На кадрах малыя гуляюць адно з адным і цягаюць ласункі ў кусты, а іхная маці захоўвае максімальную асцярожнасць. Яна ўвесь час сочыць за ветрам і можа заставацца на задніх лапах да паўхвіліны, каб упэўніцца ў бяспецы. Аднак сямействам справа не абмяжоўваецца. Бліжэй да раніцы фотапасткі зафіксавалі яшчэ і буйнога самца, які гаспадарыў на гэтым жа месцы пад покрывам ночы. Сёння папуляцыя бурага мядзведзя ў Беларусі паступова расце, таму такія сустрэчы ў паўночных рэгіёнах краіны робяцца часцейшыя. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі «Белсат». Нагадаю, што ў сувязі з пераходам на летні час старт цяпер о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютьюбе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак пры гэтым дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».